Вітаю, гэта выданне навін на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печенькова. Кожны крок пад наглядам міліцыі. Міністэрства ўнутраных справаў паказала, як сочаць за беларусамі. А праца агульнарэспубліканскай сістэмы відэаманіторынгу апавялі ў сюжэце тэлеканалу ОНТ. З яго вынікае, што з дапамогай аднаго здымку сілавікі могуць ідэнтыфікаваць асобу і адсачыць ейнае перамяшчэнне па тэрыторыі ўсёй краіны. У якасці прыкладу сістэму загрузілі фота журналіста і паказалі гледачам запісы відэакамеру ў крамах, якія ён наведваў цягам дня, а таксама школы, з якой той забіраў дзіця. Адзначаецца, што інфармацыя з камераў паступае да сілавікоў у рэжыме рэальнага часу і захоўваецца ў базе звестак, а таксама можа быць выкарыстаная на патрэбы як міліцыі, гэтак і іншых дзяржаўных ведомстваў. У Мінску пачаўся суд над журналістам Ігорам Ільяшом. Яму пагражае да 6 гадоў зняволення. Працэс над Ільяшом праходзіць у адкрытым рэжыме ў мінскім гарадскім судзе. Справу разглядае Сергей Кацар. Журналіста вінавацяць у дыскрэдытацыі Беларусі і спрыянню экстрэмісцкай дзейнасці, маючы на ўвазе інтэрв'ю незалежным беларускім, а таксама украінскім медыям. Ільяш заставаўся ў Беларусі, каб атрымліваць лістамі і перадачамі жонку, паліць зняволеную журналістку Кацярыну Андрэеву. Яе засудзілі да 8 гадоў і 3 месяцаў за нібыта здраду дзяржаве. Больш за 40 непаўнагадовых былі асуджаныя летась за палітыку. На гэтыя звесткі звярнула ўвагу выданне Reform.News са спасылкаю на статыстыку Верхоўнага суда. Найбольшая колькасць асуджаных за ўдзел у пратэстах. Яшчэ па 3 асобы абвінавацілі ў распальванні варожасці і абразе Лукашэнкі. Сярод іншых артыкулаў, паводле якіх судзілі непаўнагадовых, заклікі да санкцыяў, масавыя закалоты, абраза прадстаўніка ўлады і нават здрада дзяржаве. Агулам летась прыгаворы вынеслі амаль 600 падлеткам. З іх 152 асобы скіраваныя ў месцы пазбаўлення волі. Лукашенко мусіць спыніць рэпрэсіі і вызваліць усіх палітычных вязняў. Аб'яднаны пераходны кабінет назваў умовы, пры якіх з рэжыму могуць зняць санкцыі. Сярод іншага рэжым мусіць адмяніць незаконныя прысуды і даць магчымасць усім вызваленым палітвязням альбо застацца, альбо бесперашкодна з'ехаць з краіны. Яшчэ адною перадумоваю для паступовага зняцця санкцыю называюць дэкрыміналізацыю працы палітычных і грамадскіх арганізацый, а таксама незалежных медыяў. Кабінет адзначае, што пры выкананні ўсіх пералічаных вышэй умоваў частка санкцыяў можа быць знятая, каб пераканацца, што рэжым належным чынам выконвае абавязкі. Угоршчына можа накласці вета на новы пакет санкцый супраць Расіі. Ва ўрадзе краіны тлумачаць гэтае рашэнне неабходнасцю, цытата, даць час міратворчым намаганням паміж Вашынгтонам і Масквой. Таксама краіна плануе выступіць супраць пакету дапамогі ўкраіне ад еўразвязу памерам 20 мільярдаў еўраў. Паводле міністра замежных справаў Угоршчыны Петера Сіерты, ён нібыта скіраваны на ўмацаванне пазіцыі Кіева па перамовах, а не на падштурхоўванне да міру. Еўразвяз узгадніў 16-й пакет санкцыю супраць Расіі 19 лютага. Фармальна яго анансуюць з 24 лютага, у 3-ю гадавіну паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Раней выданнем Bloomberg паведамляла, што санкцыі сярод іншага могуць паступова забараніць імпарт расійскага алюмінію, увесці абмежаванні супраць 70 танкераў, што транспартуюць расійскую нафту, і працягнуць адключэнне шэрагу банку РФ ад сістэмы SWIFT. Першы буйны канфлікт на Еўрабачанні 2025. Італія патрабуе зняць з конкурсу прадстаўніка Эстоніі Томі Кэша. І ўсё праз ягоную песню, змест якой нібыта абражае італьянцаў. Паводле выдання «Гарден» кампазіцыя «Эспрэсо Макіята» на сумесі англійскай і італьянскай моваў змяшчае стэрэатыпы пра Італію і яе народ. Маўляў, Кэш паказвае іх у вобразе мафіёзі, які ўвесь час п'е каву, паліць і есць толькі спагеці. У звязку з гэтым італьянская арганізацыя абароны правоў спажыўцоў «Кодаконс» заклікае арганізатараў Еўрабачання адмяніць выступ эстонца гэтаксама, як раней забаранялі выкананне песен з сексісцкімі тэкстамі ў дачыненні жанчын. 21 лютага ў свеце адзначаюць дзень роднай мовы. З гэтай нагоды гледачоў Белсату віншуюць знакамітыя беларусы. Шановне господарство, сёння я хочу павіншаваць вас з днём роднай матчынай мовы і нагадаць, што гэта не толькі першы шэраг, першы эшелон нашай абароны, а абарона нам зараз вельмі і вельмі патрэбна, але і вялікая нагода, той трыгер, які вяртае нас да самапавагі і вельмі вялікай любові да сябе. У нашы асабліва цяжкія і непрадказальныя часы важна мець нешта, што нагадвае нам, хто мы ёсць і чаго мусім трымацца. У шмат каго з нас сённяшнія выпрабаванні часова забралі радзіму.
Але яны не могуць красці ў нас ідэнтычнасць, культуру і мову, толькі калі мы самі ад іх не адмовімся. Таму давайте захоўваць гэты агеньчык, як рабілі нашыя продкі, і нашчадкі скажуць нам дзякуй. Са святам. На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і до сустрэчы.